Хочаш быць нішавым? Тады трымай падборку малазёвага слэнгу па-беларуску. Частка другая. Ну що, братуха, ешкере? Першае, на маю думку, самае распаўсюджанае слова вайб. Асабіста я яго ўжываю кожны дзень. І ёсць прыкладны адпаведнік гумор у беларускай мове. Другое слово рандомны. Таксама ўжываецца ўжо паўсюль у нас і ў працы, і ў звычайнай размове, але ёсць адпаведнік выпадковы. Трэцяе слово маё улюбёнае і адпаведнік сам і арыгінал гіперфікс. Калі вы не ведаеце, што гэта значыць, то гэта калі ты на нешта зацыкліўся. І гіперфікс гэта апантанасць па-беларуску, то есть як бы адзяржымасць, зацыкленасць. Чацвёртае слово лёгкае. Я зараз скажу пра хейтэраў. Тых, хто можна часта сустрэць у маіх каментарыях. Адпаведнікам на беларускай мове будзе слово ненавіснік. І пятае слово, даволі распаўсюджаная праблема булінг. Да? То есть гэта траўля па-сучаснаму. І ёсць файны адпаведнік цкаванне. Калі вас не цкавалі, то гэта выдатна. Таксама хочацца дадаць, што я, напрыклад, не супраць англіцызмаў, але трэба сачыць, каб іх колькасць не пераважвала колькасць нашых родных слоў. Таму падпісвайся, каб вучыцца далей.